Свет веселый, яркий аллея, тут рознае бывае. Калі пачнецца дым, рой імгненна прымчыць. Ледзь паклічам, а ён ужо тут. Не дасць агню нас крануць. І калі убачым агонь, зможам мы захоўваць спакой. Бо прыйдзе рой, мы вучымся бяспечна, з камінам жыць і свечкай. Настаўнік дапаможа, скажа рой, што нельга, што можна, што рабіць, як ратавацца, калі рэчы загарацца. І пажарную бяспеку лёгка і без паспеху вывучым. Пажарная бяспека з роем. Дружок-ратавальнік. Я працавала ўсю ноч, так стамілася. Любая, мы сходзім у краму, адпачывай. Салодкіх сноў, мама! Дзякуй вам. Дружок, ты за старэйшага. Так лепей. Како? Вяртайся, Како! Како! Мэры, што здарылася? Како схапіла маю улюбёную заколку і уцякла. Спускайся! Мэры, не забывай, Како проста кацяня. Будь больш цярплівай. Гэта складана, але я пастараюся. Како, прабач, што я накрычала. Можаш вярнуць мне заколку? Како! Доставка! Ёсць хто дома? Для вас пасылка! Добрага дня! Вітаю, Сара! Вось твоя кніга! Ура! Я вельмі яе чакала! Дзякуй вялікі! Ты такі малайчына, дружок! Так я і не адпачну. На вячэру будзе рыба. Што? Толькі не рыба! У цябе рыба заўжды прыгарае! Святая праўдачка! Я выпраўлюся. А паяму спагетці! Так, спагетці з мяснымі шарыкамі! Шарыкі былі ў нядзелю, а цяпер шарыкі са спагетці! Значыць, вяртаемся да плану А. Рыбны аддзел там. Ну, тата! Алло? Вітаем! Вы выиграли запрашэнне на прэзентацыю нашых... Я перазваню. Гэта унікальная магчымасць. Вам трэба толькі... Я сказала, перазваню. Не адказвайце, і я аўтаматычна зарэгіструю вас. Дзякуй за дастаўку, убачымся. До сустрэчы! Га? Трэба хутка расказаць Джин! Джин, што такое? Рой, з дома Пітера ідзе дым. Калі ласка, едзь туды. Ясна, я паехаў. Гэта Рой. Відаць, недзе пажар. Спадзяюся, у іх усё будзе добра. О, не, тата! Я бачу дым, па-мойму, гарыць наш дом. Га? Мама! Што такое, дружок? Га? Пажар! Вы ў парадку? Рой! Бяры дружка і выбягаю з дома. Добра.
О, серце так і трапеча. Чаму пачаўся пажар? Паглядзіце на гэта. Што? Што з маім тэлефонам? Думаю, пора абмеркаваць, як такое прадухіліць. Жывёлы цікаўныя, трымайце тэлефоны і правады там, дзе ім не дастаць. Пашкоджаная тэхніка можа стаць прычынай пажару. Або гадаванца можа ўдарыць токам. Сачыце, каб тэлефоны і правады ляжалі высока. Калі вы ходзіце, праверце, каб усё было выключана. Кухонныя нажы таксама небяспечныя для жывёл, як і гарачы чайнік або кастрюля на пліце. Пастаўце загароджу вакол тэхнікі або правадоў, каб гадаванец да іх не дабраўся. І ніколі не спрабуйце самі ратаваць жывёл з пажару. Лепш папрасіце пра гэта ратавальнікаў. Дзякуй табе, Рой. І дзякуй, што разбудзіў мяне, дружок. Ты мяне выратаваў. Тут што, нешта выбухнула? Мой ружовы зайка! Дружок! Дружок! Шчыра дзякуем Мацею Маланцыяліні Ваяйковым, сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сяргею Адзянцу, Сяргею Еніну, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.